Ваенныя гульні. Другая частка. Чароўная сустрэча Куклінскага з Лэнгам падчас рэйсу 72-го адбылася ў Остенде. Вы пісалі рапарты адзін на аднаго для вайсковай выведкі? Не. Можа, і быў такі адмысловы загад, але гэта яны давалі сваім, якія там былі. Мы ведалі, хто з вайсковай выведкі плыў з намі. Нам падсылалі. Нават часта казалі афіцыйна. Плыве той і той. Мы ведалі, што гэта афіцэр вайсковай выведкі, і не было праблемаў. Ён мусіў наглядаць за намі або ехаў да сям'і. Гэты чалавек не звярнуў увагі на Куклінскага. Не, абсалютна. Мы, мараходы, любілі яго. Больш таго, веды Рысіка пра мараплаванне на кожнага рабілі ўражанне. Усім падабалася. Ён мог гадзінамі расказваць гісторыі пра караблі. Гэта была жывая энцыклапедыя. Хто яму мог нешта сказаць? Усе пыталіся і слухалі, разявіўшы рот, яго марскія гісторыі. Астэнда — гэта прыгожы вакацыйны курорт. Экіпаж легіі быў ад яго ў захапленні. Пасля першай сустрэчы мы выслалі інфармацыю ў Вашынгтон. Адтуль атрымалі некалькі пытанняў для яго. У пэўны момант мы мелі інфармацыю наконт сакрэтнай камунікацыі, яго кантактаў з варшаўскай рэзідэнтурай. Czyli sposobu, w jaki miał utrzymywać kontakt z warszawską rezydenturą. Навучыць агента трымаць кантакт складаная рэч. Што да палкоўніка Куклінскага, гэта было яшчэ складаней, бо ён не афіцэр выведкі. Вось звароты і словы, якія мы імкнуліся яму патлумачыць. Кантактная скрынка, знакі, сігналы. Інфармацыі было вельмі шмат. Трэба было пераканацца, што ён зразумеў. Адзіным спосабам было паўтарэнне, і мы паўтаралі і паўтаралі. Апошняя сустрэча Куклінскага з Лэнгам падчас гэтага рэйсу здарылася ў Кілю. Лэнг чакаў каля ратушы. Калі з'явіўся Куклінскі, Лэнг пайшоў першым у гатэль, Куклінскі за ім. Ён не ведаў, што сустракаецца CIA, бо ў сваім лісце напісаў, што хоча гаварыць з амерыканскім войскам. Мы не хацелі яго палохаць гэтымі 3 літрамі. Ці ён шукаў матэрыяльнай выгады? Не, зусім не. Мы сказалі яму, што будзем адкладаць грошы на той выпадак, калі б давялося эвакуяваць яго з сям'ёй з Польшчы. Ён не хацеў і чуць пра гэта. У нас склалася ўражанне, што ён перапоўнены інфармацыяй. Некалькі разоў у час нашых сустрэч я запісваў, ён хапаў мікрафон, уставаў і пачынаў хадзіць ды гаварыць так хутка, як мог. У яго не было часу на нашы пытанні. Ён хацеў выкінуць з сябе ўсю гэту інфармацыю. Палкоўнік Куклінскі падпісаў ліст, які ён паслаў у амбасаду ініцыяламі ПВ.
Першае маё пытанне датычыла гэтага. Чаму вы падпісаліся ПВ? Тады ён паднёс руку ўгару і сказаў: «Я польскі вікінг». Гэта была апошняя ноч Куклінскага за гэты рэйс. На наступны дзень ён пакінуў Кіль, кіруючыся ў Польшчу. Мы не плакалі, калі развітваліся з ім. Мы хацелі пераканацца, ці ведае ён, што мы за яго. Мы мусілі ім заапекавацца і дапільнаваць, каб яго інфармацыя дайшла да адпаведных людзей, якія зробяць слушныя крокі на ўратаванне Польшчы. Наступнай раніцай мы з Уоллі сядзелі з другога боку Кільскага каналу. Тады з каналу выплыла яхта, а мы назіралі за ёй, пакуль яна не знікла за даляглядам. Я зарабіў сумленна кожны пені, якое CIA мне заплаціла. Калі я глядзеў на гэтую лодку, якая знікала на даляглядзе, я быў задаволены, што не праігнараваў гэты тэлефон. Я ведаў, што ў нашых руках сакрэтны ключ, які, мажліва, дапаможа завяршыць халодную вайну. I być może do rozwiązania zimnej wojny. Пасля 4 гадоў высілкаў я атрымаў пасылку з CIA. Гэта той ліст з Вільгельмсгафен, у існаванне якога мала хто верыў. Прабачце мне маю ангельскую, я афіцэр арміі камуністычнай краіны. Я хачу патаемна сустрэцца з афіцэрам амерыканскай арміі, падпалкоўнік. У мяне мала часу. Я разам з калегамі, якія не могуць пра гэта даведацца. Я пазваню ў амбасаду да вайсковага аташэ. Гэты афіцэр павінен гаварыць па-польску або па-расейску. ПВ. Музей шпіёнства ў Вашынгтоне. Яго дырэктар былы шматгадовы агент CIA. На замову журналіста Бенджаміна Вайзера 20 гадоў пасля таго рэйсу ён праглядзеў некалькі дзясятак скрынак дакументаў, звязаных са справай Куклінскага. Гэта дзіўнае і надзвычайнае пачуццё гартаць папкі, якім было больш за 20 гадоў, калі я ў іх зазірнуў. Я адчыняў папкі і вымаў старонкі, якіх ніхто не бачыў. Я правёў некалькі месяцаў, вывучаючы гэтую справу. Не памятаю, колькі там было, недзе 70-80 каталогаў з папкамі. Гэта значыць скрынак з папкамі. Палкоўнік Куклінскі — найвыдатнейшы і найбольш чорна-белы прыклад асобы з ідэалагічнай матывацыяй. Гэта крычыць з тых дакументаў. Нехта наважыўся на такі крок, ён моцна рызыкаваў і захаваў гэтую матывацыю амаль на 10 гадоў. Там не было ані знаку матэрыяльнай матывацыі. Мы едзем да адной з некалькіх асобаў, якая атрымоўвала дакументы ад Куклінскага. Гэта вайсковец, дарэчы, палкоўнік, як і Куклінскі. З самага пачатку мы зразумелі, што гэта вельмі каштоўная крыніца, але не маглі зразумець, дзе яна знаходзілася — у Маскве, Празе ці Варшаве.
czy w Warszawie. Дакументы, якія ён нам прысылаў, былі з розных крыніц. Некаторыя савецкія, некаторыя пісалі і рыхтавалі іншыя людзі з генеральнага штабу. Нельга было высветліць, хто дакладна перадаваў дакументы. Нас, аналітыкаў, найбольш цікавіла пазіцыя, якую займала гэтая асоба. Дакументы працягвалі прыходзіць. З некаторых мы зразумелі, пра якія рэчы гаварылі ў час палітычных сустрэч у Варшаве. Тады мы пачалі здагадвацца, што крыніца у Польшчы. Wtedy zaczęliśmy się domyślać, że źródło musi znajdować się w Polsce. Былі дакументы, якія датычылі арганізацыі варшаўскай дамовы, якія дазволілі нам звузіць кола да 2-3 асобаў, хто гэта мог быць. Do 3 osób, kto to jest. Аднак мы былі аналітыкамі і не павінны займацца тым, чаго не трэба ведаць. Колькі чалавек ведала пра тое, хто быў крыніцай? 2 albo 3. 2 ці 3. Генеральны штаб — галава польскай арміі. Тут працуе Куклінскі, спачатку намеснікам кіраўніка аддзелу аперацыйнай падрыхтоўкі, потым ён становіцца кіраўніком аддзелу агульнага планавання, мозгу гэтай арміі. Я помню яго як сціплага афіцэра генеральнага штабу. Скрупулёзны, працавіты. Ён вылучаўся. Мне і маім калегам падабалася, што ён вельмі хутка і дакладна наносіў на мапы атрыманыя рапарты з часцей, якія праводзілі манеўры. Meldunki od ćwiczących wojsk. Ён хадзіў у шкарпэтках па велізарных мапах, на якіх рысаваў каляровымі алоўкамі вялізныя стрэлкі. Рухі войскаў варшаўскай дамовы на выбраных аператыўна-стратэгічных кірунках. Куклінскі ўзгадваў пра паказ ядзернай зброі ў 64-м. Так, былі такія манеўры ў 60-е гады. Вы бралі ў іх удзел? Браў, я быў на палігоне. Куклінскі шырока апісвае, як ён выпрацоўваў гэтыя манеўры, як некаму памагаў і гэтак далей. Такія манеўры былі сапраўды, але ніхто на гэта не звяртаў увагі. На тэрыторыі Польшчы была ядзерная зброя ці не? Не магу адказаць, ці была ядзерная зброя. Былі закрытыя месцы, дзе такая зброя магла быць. На тэрыторыі Польшчы была ядзерная зброя? Была. Чалавек, якога мы сустрэнем, ведае ўсё пра выведніцкую тэхніку, якой карыстаўся Куклінскі. Мне здаецца, што ён сам яе рыхтаваў. Ніхто мне гэта не пацвердзіць. Прывітанне. Добры дзень. Я Кіт, як справы? Не, тут нельга здымаць. Добра, заходзьце. Заходзьце. Гэта цудоўна. Найлепшая форма камунікацыі — асабісты кантакт паміж агентам і CIA. Гэта тое, чаго хацела CIA. Але гэта вельмі рызыкоўна. Праблемай было не тое, што за Куклінскім сачылі, а тое, што сачыць маглі за афіцэрам CIA. CIA хацела зладзіць сустрэчу, але ніколі не дазволіла б афіцэру пайсці адразу на сустрэчу з Куклінскім. Ад афіцэра патрабавалі выканання СДР — маршрут, каб выкрыць назіранне. То бок афіцэру трэба было сесці ў машыну, паехаць за горад, убачыць, ці за ім сочаць, вярнуцца ў Варшаву, потым зноў за горад, пакуль ён не бачыў за сабой нікога з СБ.
Dopiero wtedy Толькі mógł тады udać ён się мог na ławkę w пайсці parku на лаўку lub do парку jakiegoś ці ў tego іншае miejsca na аддаленае spotkanie. месца. To pułkownik. Гэта палкоўнік прапанаваў, каб першы раз сустрэцца тут. Асабістая сустрэча была найлепшым выйсцем, Najlepszym rozwiązaniem, ponieważ бо можна было не mogli толькі uprzejmości ветліва przekazać прывітацца, instrukcje, перадаць ale CIA інструкцыі, mogła także але ocenić CIA stan psychiczny магло agenta. ацаніць псіхічны стан агента. Стрэс, у якім жыў агент, часта нельга было вытрымаць. Oficerowie Сувязны prowadzący афіцэр, які byli рупіўся bardzo пра здароўе і zainteresowani самапачуццё zdrowiem i агента, samopoczuciem кожны раз правяраў, ці можа ён далей дзеяць. działalność. Jeśli by się Калі б ён załamał зламаўся kryzys, ці перажываў natychmiast by крызіс, odkryto. гэта адразу б выкрылі. Jesienią. У восень 72-го году, пасля некалькіх гадзін заблытвання слядоў, кіраўнік варшаўскага аддзела CIA з жонкай прыехалі на тэрыторыю паўстанцкіх могілак. Там яны з жахам убачылі палкоўніка ў мундзіры, які махаў ім рукой. Праз акно яны абмяняліся пакункамі. Палкоўнік атрымаў новы фотоапарат і паперу, якая распускалася ў вадзе. Ён перадаў ім 18 стужак, дзе было больш за 300 старонак дакументаў і ліст, падпісаны новым псеўданімам. Стронг, то бок моцны. Strong, to znaczy mocny. Kiedy Калі да нас пачалі паступаць дэталі, мы пачалі разумець маштаб праблемы. Гэта не былі дывізіі на тэрыторыі ГДР ці Польшчы. Гэта былі сілы, якія мусілі прыйсці на фронт з Савецкага Саюза. Związku Radzieckiego. Pierwszy rzut strategiczny faktycznie Першы стратэгічны эшалон быў роўны сваёй сілай войскам НАТО. Другі стратэгічны эшалон нашмат большы. Mieliśmy pewność, że Мы былі zdołamy пэўныя, што pokonać зможам i перамагчы і zniszczyć знішчыць pierwszy першы стратэгічны эшалон, але другі гэта занадта. Палкоўнік Куклінскі нарысаваў мне некалі, а ў яго быў талент да гэтага, мапу з трасамі маршу другога эшалону праз Польшчу. I często Polacy Часта палякі мусілі мадэрнізаваць дзеля гэтага дарогі ды чыгуначныя лініі. Трэба было зноў пашырыць 3 часткі дарог, падоўжыць. Навошта? Каб самалёты маглі стартаваць і прызямляцца. Людзі часта здзіўляліся, што за дурні, навошта яны пабудавалі тут такую шырокую шашу некалькі кіламетраў даўжынёй. Гэта было з тым звязана. А што гэта за другі стратэгічны эшалон? Я вас не разумею. Другі стратэгічны эшалон, ці інакш мноства жаўнераў і тэхнікі. Мне не знаёмы гэты панятак. Што гэта за другі стратэгічны эшалон, якога баяліся амерыканцы? Другі стратэгічны эшалон мусіў ісці з усходу на ze захад. wschodu na zachód. Дело в том, что когда говорят насчет второго Otóż, kiedy mówi się Рэч у o тым, drugim што rzucie калі гавораць strategicznym, пра другі стратэгічны эшалон, то ніводную краіну заходняй Еўропы нельга параўнаць з патэнцыялам Савецкага Саюза. Адна армія — гэта каля 100 тысяч збольшага. 3-5 на 500 выходзіць 1,5-2 мільёны. Razy 500. No, 1,5-2 miliony to chyba tak. Widzieliśmy to na ćwiczeniach. Мы гэта ўжо бачылі Ale w żaden на sposób манеўрах, nie mogliśmy але ніяк не zrozumieć, маглі co oni зразумець, zamierzają што zrobić. яны хочуць зрабіць. A jedyną Другі sytuacją, эшалон w меў której сэнс drugi толькі rzut ma тады, калі sens, першы jest эшалон, wtedy pierwszy палякі, rzut. немцы, Polacy, чэхі, wschodni Niemcy, Czesi, угорцы, Węgrzy. усе загінуць. Твой наступ слабне. У цябе велізарныя страты. Ты страціў 90% сваіх фронтавых часцей. Неадкладна патрабуюцца рэзервы.
Другі эшалон гатовы да атакі, чакае тваіх загадаў, спадар палкоўнік. Пазнач свой другі эшалон. Другі эшалон кіруецца на фронт. Фарсіраваць як мага хутчэй вадзяныя перашкоды. Раку Віслу і Одру. Добра. Гэта галоўная частка апарату. Надзвычай дакладная частка прылады. Нават сёння яна патрабуе майстэрскіх здольнасцяў. Гэта фотаапарат унутры запальнічкі. Запальнічкі карысталіся попытам сярод афіцэраў варшаўскай дамовай савецкай арміі. Бо ўсе шмат курылі. Аднаразовая запальнічка — гэта добры камуфляж. Кажуць, што Куклінскі перадаў больш за 40 000 старонак дакументаў. Гэта мажліва? Тэхнічна так. Але лёгка гэта казаць цяпер, 20 гадоў пасля таго, як ён гэта рабіў. Ён увесь час працаваў. Ён прыходзіў на абед на 5 хвілін. Клаўся і спаў 5 хвілін. Потым уставаў і зноў. Гэта быў яго абедзенны перапынак. Потым да 8, 9, 10 вечара ён заўсёды шукаў акуляры, ключы і боты. Ён заўсёды шукаў дакументы. Раз прыйшоў дадому, увесь трасецца. Дзе дакумент? Мяне арыштуюць. Потым знайшоў той дакумент, але колькі нерваў гэта каштавала. Ён расказаў вам, як выходзіў з генштабу з тымі ўсімі дакументамі? Не. Ён выходзіў з будынку генштабу з поўнымі рукамі дакументаў. Нёс іх дадому, каб сфотаграфаваць. Не заўважыў калоны і ударыўся аб яе. Ён упаў і пабіў галаву, пайшла кроў, а паперы парассыпаліся. Яго сябры спыніліся, запыталі, як ён, і памаглі пазбіраць дакументы. Каб толькі яны туды зірнулі. А яны: мы паможам табе, Рысю. Падалі тыя паперы, і ён пайшоў. Я не думаю, што нехта можа ўявіць сабе, як можна так жыць 9 гадоў. Кожны дзень чалавек прачынаецца з думкай, што сёння мяне могуць арыштаваць. Сёння мяне арыштуюць, будуць катаваць і заб'юць. Гэта цяжка ўсвядоміць, як можна жыць у такой напрузе. Для гэтага патрэбна вельмі моцны характар, псіхічная ўстойлівасць. Трэба быць перакананым, што ты робіш слушныя рэчы. Гэта аперацыйныя матэрыялы КГБ. Яны паказваюць пастку, якую паставілі для інфарматара CIA на вуліцы ў Варшаве.
Куклінскі мог сфотаграфаваць гэтулькі дакументаў, бо сістэмы больш імкнуцца абараніць сябе ад вонкавых ворагаў, чым кантраляваць высокапастаўленага афіцэра, палкоўніка, у якога ёсць доступ да дакументаў. niż do kontrolowania szanowanego wysokiego oficera. Хто з ахоўнікаў адважыўся б затрымаць і праверыць Куклінскага, калі той выходзіў з будынку Міністэрства абароны? Куклінскі мог сказаць, што бярэ гэта на сустрэчу. А кім ты сябе лічыш? Kukliński mógłby powiedzieć, ty głupcze, biorę to na spotkanie. Myślisz, że kim ty jesteś? Gdyby przykładowo szef sztabu generalnego Калі б камандуючы генштабу сказаў мне, mamy маўляў, у яго ёсць дакладная інфармацыя, быццам у генштабе адзін з афіцэраў агент амерыканскай ці замежнай выведкі, а ты працаваў у гэтых службах 45 гадоў і прайшоў усе прыступкі ад аператыўніка да кіраўніка контрвыведкі, ад афіцэра да кіраўніка выведкі, у цябе ёсць велізарны досвед, твой і калегаў. Мы пастроім увесь генштаб, а ты ідзі, ды зірні кожнаму ў вочы, задай пытанне, ды паспрабуй паводле яго рэакцыі выкрыць гэтага шпіёна. Po jego minie, po jego reakcji zorientować się, kto tym szpiegiem może być. Першым я б адкінуў Куклінскага. Праз яго рукі праходзілі сакрэты варшаўскай дамовы. Усё, што прыходзіла з варшаўскай дамовы ў польскае войска і ўсё, што ішло з польскага войска ў варшаўскую дамову, захоўваў Куклінскі. Ён быў на ўсіх пасяджэннях ваеннай рады, Był obecny na wszystkich posiedzeniach камітэту Rady міністраў Wojskowej, абароны, Komitetu на Ministrów пасяджэннях Obrony, палітычнай na кансультацыйнай posiedzeniach рады. Polskiego Komitetu Konsultacyjnego. Яму давяралі, ён валодаў вялікай інфармацыяй. Miał У ogromną мяне wiedzę. ёсць здымак, дзе ён дае мне на Mam nawet подпіс zdjęcie, нейкія na którym mi дакументы. podaje jakieś dokumenty do podpisu. Na podpis dokumenty. Вы давяралі яму, спадар генерал? Бязмежна. Я быў перакананы, што гэтаму чалавеку можна давяраць. Zarządzający szef oddziału i wartościowy Перадавы oficer кіраўнік Wojciech аддзелу, Trójkowicz, адказны афіцэр, wrażliwy na przejawy высокіх przeciwko маральных celu, якасцяў, umysł błyskotliwy уражлівы w на ўсякія праявы dokonywaniu несправядлівасці, analizy бліскучыя oraz інтэлектуальныя przedstawianiu якасці, źródeł працавіты, finansowych, надзвычайныя podpisami аналітычныя szefa здольнасці, Generalnego i ministra не раз obrony узнагароджаны Jarosław галоўнакамандуючым і міністрам абароны Ярузельскім. Ён быў здольным афіцэрам, здольным штабістам. Ён выдатна рысаваў мапы і гэтым вылучаўся, але ў рамках тых паўнамоцтваў і дазволаў, якія ў яго былі. Я не хачу, каб мае словы прагучалі так, нібыта я хачу паменшыць яго ролю і значэнне, як амерыканскага агента і шпіёна. Не, ён перадаў шмат вельмі важных матэрыялаў, у тым ліку і пра польскае войска. Можа, перадусім пра польскае войска. Але там не было планаў вайны. Там не было стратэгічных планаў Савецкага Саюза і Варшаўскай дамовы. Там не было планаў, супрацьдзеяння якім прывяло да таго, што ён уратаваў Польшчу і свет. Taka może być Гэта opinia думка generała генерала Ярузельскага, але я лічу, што ён памыляецца. Ніколі мы не былі ў лепшай сітуацыі што да абшару інфармацыі. Там былі планы манеўраў, планы вайны. Гэта былі выдатныя дакументы. 5-гадовы план абароны, інфармацыя пра новае ўзбраенне. Гэта было залатое дно. To była po prostu kopalnia złota. Матэрыялы, якія мы атрымлівалі, датычылі ў асноўным Варшаўскай дамовы і СССР, да іх планаў. Польшча была часткай тых планаў, і яна была ў тых матэрыялах. Але гэтая інфармацыя ў нас ужо была. Мы ведалі пра польскую армію столькі, колькі польскі генштаб і не ад палкоўніка Куклінскага. Ён перадаў найважнейшыя элементы да той мазаікі. У нас была агульная схема, а ён напоўніў яе элементамі, якіх не ставала. Найважнейшая рэч, якую мы атрымалі ад палкоўніка Куклінскага, здольнасць
зразумець усю іншую інфармацыю, якая да нас прыходзіла. Ён даў магчымасць убачыць усё ў шырэйшым кантэксце. Звычайная інфармацыя сама праз сабе можа ўвесці ўзман, бо невядома, ніадкуль яна вынікае, нікуды вядзе. Ты ведаеш толькі, што 10 адзінак нечага перанясуць на ўсход, тады як трэба зразумець дактрыну. Трэба зразумець, чаму яны думаюць менавіта так. Дзякуючы сваёй якасці і доўгаму перыяду перадачы, матэрыялы палкоўніка Куклінскага дазволілі нам паверыць, што мы зразумелі ўвесь працэс. Калі ёсць разуменне працэсу, часам адказы вядомыя загадзя. Да групы сляпых прывялі слана. Сляпых папрасілі яго апісаць. Першы з іх схапіўся за хвост і сказаў, што слон як гліна. Наступны дакрануўся да слановага боку і сказаў, што слон як сцяна. Яшчэ адзін дакрануўся да нагі і сказаў, што слон як дрэва. Іншы схапіў слана за вуха і сказаў, што гэта вялікае лісце. Апошні схапіў слановы хобат і сказаў, што слон гэта змяя. Ніхто з іх не апісаў слана. Слана характарызуе яго мозг і велічыня. Палкоўнік Куклінскі дапамог нам зразумець мозг слана, як ён варушыцца, кім ёсць і што ён можа зрабіць. Палкоўнік Куклінскі сказаў нам, што яны думаюць. Пасля першага году супрацы з амерыканцамі Куклінскі зноў выходзіць у плаванне, каб вывучаць заходні тэатр ваенных дзеянняў. Гэтыя рэйсы паўтараліся да 76-го году, калі камандуючы штабу забараніў іх паводле рэкамендацыі контрвыведкі. Я гаварыў па-польску, ведаў Варшаву, быў афіцэрам CIA, які праводзіў сакрэтныя аперацыі ў Варшаве ў 60-е гады. Я ведаў мясцовыя звычаі людзей і ўсё, што рабілі, каб сачыць за дзейнасцю ворагаў народнай Польшчы. У Гамбургу новы агент некалькі гадзін чакаў палкоўніка Куклінскага. У яго была выпраўка тыповага жаўнера. Ён паглядзеў мне ў вочы, выпрастаўся і назваў сваё прозвішча. Я сказаў, хто я і што я з CIA. Гэта быў першы раз, калі палкоўнік Куклінскі даведаўся, што ён сутыкаецца не з амерыканскім войскам, а з CIA. Раптам ён папрасіў мікрафон і наступныя 15 хвілін вельмі інтэнсіўна гаварыў. Ён апавядаў, што ім кіруе, чаму ён лічыць гэта патрэбным, навошта яму наша дапамога і супраца. У гэтым не было нічога звязанага з грашыма ці з жаданнем стаць героем. Усё было звязана з яго айчынай і нацыяй. Будучы прафесійным выведнікам, я мог сказаць, я рады, што ў цябе такія перакананні, ale dawaj wernimся do naszej pracy. Jako zawodowy oficer wywiadu mogłem powiedzieć, tak, to miłe, to dobrze, że masz takie przekonania, ale wiesz, wróćmy do naszych zadań. Але я зразумеў, што ў Польшчы яму няма з кім пагаварыць, падзяліцца сумневамі наконт таго, што ён рабіў. Гэтым ён мог падзяліцца толькі з намі. Wobec tego, co robił. Тады звычайна, па-чалавечаму, я падумаў, мы не павінны бачыць у ім толькі таленавітага інфарматара, але і вялікага чалавека з шляхетным характарам, справядлівага, які чакае ад нас гэтага самага. Ale postrzegamy go jako wybitnego człowieka, obdarzonego wielką szlachetnością, uczciwością, który wymaga tego samego od nas.
interaction with us. We will do Мы мусім так зрабіць. Куклінскі Куклінскі вярнуўся на борт легіі да калег з генеральнага штабу, якія нічога не ведалі. Яны паплылі ў наступныя парты заходняй Еўропы. У кожным з іх Куклінскага чакаў Дэніэль, то бок Дэвід Форден.